Старшыня камісіі па культуры, адукацыі і навуцы Палаты прадстаўнікоў Ігар Марзалюк адказаў на петыцыю з патрабаваннем забяспечыць для беларускамоўных грамадзянаў роўны доступ да фінансавых паслугаў. Гэта азначае доступ на беларускай мове. Ён нагадаў, што ў Беларусі дзве дзяржаўныя мовы, і што, цытую, паколькі заканадаўства не усталёўвае ніякіх абмежаванняў для адной дзяржаўнай мовы і прывілеі для іншай, прававыя падставы для рэалізацыі выкладзеных у звароце прапановаў адсутнічаюць. Яшчэ раз, заканадаўства не усталёўвае прывілеяў. Вось гэтыя ў розных інтэрпрэтацыях у нас дзве дзяржаўныя мовы гучаць апошнія 25 гадоў пасля рэферэндуму 95-го года з вуснаў практычна ўсіх чыноўнікаў у адказ на практычна ўсе звароты такога кшталту. І гэта, конечно, не выпадкова, гэта праява дзяржаўнай палітыкі. Але зараз я хачу ацаніць адказ Ігара Марзалюка не як палітыка. Ігар Марзалюк прафесар, член-карэспандэнт Акадэміі навук. Але вось для мяне найбольш важна, што Ігар Марзалюк скончыў у свой час гістарычны факультэт Магілёўскага педагагічнага інстытута. Гэта самы факультэт значна раней за яго, правда, тады ён называўся гісторыка-геаграфічны, у канцы 50-х гадоў скончыла мая маці. І як яна мне пацвярджала, там былі вельмі добрыя выкладчыкі, ввогуле былі добрыя традыцыі выкладання. Ну, правда, канешне, студэнты былі розныя, скажем, ужо пасля яе і раней, чым там вучыўся Ігар Марзалюк, скончыў гэты факультэт таксама адзін былы студэнт. Потым ён працаваў на розных пасадах, быў ён дырэктарам Саўгасу, зараз ён кіруе дзяржавай, ён пастаянна блытаецца ў гістарычных фактах, ну, але дрэнны студэнт гэта відавочна не пра Ігара Марзалюка. Дык вось у праграму вышэйшых навучальных установаў і тады і цяпер уваходзілі такі прадмет як логіка. І зараз, як кажуць, сачыце за рукамі. Калі па-беларуску фінансавыя паслугі не робяцца, а па законе ніякая мова не павінна мець прывілеяў, гэта азначае, што і расійская мова не павінна мець перавагаў над беларускай. І па логіцы паслугі гэтыя і па-расійску не павінны аказвацца, бо ў супрацьлеглым выпадку гэта не што іншае, як прывілеі. Перавага расійскай мовы над беларускай. Ну так, а закон забараняе перавагу. І застаецца толькі выбраць мову, на якой будуць аказвацца паслугі беларусам у дзяржаве, якая мае назоў Рэспубліка Беларусь.